Гэтага чыноўніка называлі бацькам яшчэ да з'яўлення Лукашэнкі і прарочылі яго ў кіраўнікі Беларусі, але ён стаў ахвярай гучнага палітычнага забойства, якое працяглы час заставалася нераскрытым. У нашым відэа мы раскажам, што сёння вядома пра тую страшную падзею, якія дзіўныя акалічнасці ўсплылі падчас расследавання, а таксама за што прасіў прабачэння Аляксандр Лукашенка. На дварэ цёплы вераснёўскі вечар нядзелі. Гаспадар аднаго з дамоў па вуліцы Астроўскага ў цэнтры Гродна збіраецца паехаць на лецішча, каб завесці туды расаду. Ён бярэ скрыню, адчыняе брамку і тут раздаецца стрэл. Куля трапляе мужчыну ў грудзі і прабівае лёгкае. Ён неяк дапаўзае да свайго дома, грукае ў дзверы і страчвае прытомнасць на руках сваёй жонкі. Хуткай дапамозе застанецца толькі канстатаваць смерць. Загінулым акажацца шматгадовы кіраўнік Гродзенскай вобласці Дмітрый Арцыменя. Катэдж губернатара знаходзіўся ў ціхім цёмным раёне, таму ніхто з суседзяў моманту забойства не бачыў і кілера апісаць дакладна не мог. Адныя казалі, што бачылі мужчыну, які уцякаў з месца злачынства, а некаторыя расказвалі ці то пра белы Мерседес, ці то пра чырвоную БМВ, з якой маглі расстраляць Арцыменю. Па горадзе папаўзлі самыя неверагодныя версіі і гаварылі нават пра руку нейкай невядомай мафіі. Дмітрый Арцыменя нарадзіўся 28 верасня 1932 года на Наваградчыне, якая тады была часткай Польшчы. Хлопчык вельмі рана застаўся без маці, якая памерла падчас другіх родаў. Мачаха не прыняла малога, і яго давялося гадаваць бабулі. Праз цяжкае жыццё ў 15 гадоў падлетку давялося пайсці працаваць на завод у Баранавічах. Далей былі тэхнікум, армія, пераезд у Зэльву і імклівы ўзлёт кар'еры маладога меліяратара. Ты комсомолец? Да. Давай не расставаться никогда. На белом свете парня лучше нет, чем комсомол 60-х лет. Актыўны работнік хутка стаў першым сакратаром райкама камсамола, і ў 1960-м яго накіравалі ў мінскую партыйную школу. Паралельна ён адвучыўся на рэжысёрскіх курсах пры тэатры Янкі Купалы, аднак па творчай лініі так і не пайшоў. У 32 гады Дмітрыя Арцыменю прызначылі старшынёй свіслацкага райвыканкама, а ўслед за гэтым і першым сакратаром райкама партыі ў Астраўцы. У выданнях можна знайсці шмат публікацый пра тое, як малады старшыня падняў адсталы раён і зрабіў яго перадавым. Былыя падначаленыя адзначалі, што ён паважаў людзей і стараўся ўнікнуць у любыя праблемы, каб іх вырашыць. Напрыклад, хрышчанаму ў праваслаўі камуністу давялося шукаць новага ксяндза ў адну з вёсак пасля таго, як да яго на прыём прыехала дэлегацыя бабуль. У канцы 70-х Арцыменю перавялі ў Гродна, і ўжо ў 1983-м ён стаў старшынёй аблвыканкама. Пры ім у рэгіёне з'явілася шмат важных прамысловых і сельскагаспадарчых аб'ектаў, а ў абласным цэнтры ўзвялі новы мост цераз Нёман і знакаміты будынак драматычнага тэатра. Палякі, з якімі кіраўнік заходняга рэгіёна Беларусі імкнуўся развіваць стасункі, на свой манер акрэслілі чыноўніка панам ваяводай, таму што ў сваёй вобласці ён лічыўся сапраўдным гаспадаром. У няпростыя гады перабудовы і развалу Савецкага Саюза Дмітрый Арцыменя паводзіў сябе як уладар, а не часовы чыноўнік. На зломе эпох для рэгіёна наяўнасць падобнага чалавека гарантавала адносную стабільнасць, але ў той жа час стваралася ўражанне, што вышэй за яго нікога няма, і ад былой сціпласці не засталося і сляда. Як сцвярджаў журналіст Аляксандр Фядута, гэта стварала чыноўніку цэлую армію недобразычліўцаў, пачынаючы з простых гарадзенцаў і скончваючы ягонымі ж падначаленымі. Старшыня вядомага на ўсю Беларусь калгаса «Прагрэс Верцялішкі» і будучы герой Беларусі Аляксандр Дубко аднойчы увогуле заявіў, што губернатар вобласці кепска скончыць, і па містычным супадзенні аграрый меў рацыю.
Сярод звычайных жыхароў пра кіраўніка Гродзеншчыны хадзілі самыя розныя чуткі. Калі ў вобласці актыўна будавалі дарогі, людзі абмяркоўвалі, колькі бюджэтных грошай Арцыменя паклаў сабе ў кішэню. А калі ён захацеў развіваць стасункі з суседнімі Польшчай і Літвой, ды надумаў стварыць супольную зону свабоднага гандлю, так званы еўрарэгіён Нёман, то па версіі розных пляткароў гэта было патрэбна, каб губернатару прасцей было катацца па сваіх надзелах. Акрамя таго, існавала байка, што Арцыменя нібыта быў найбуйнейшым замежным уладальнікам нерухомасці ва ўсёй Польшчы. Доказаў гэтаму, вядома, не было ніякіх, а сам чыноўнік заяўляў, што за сваё жыццё не нажыў нічога, акрамя дома ў цэнтры Гродна. Але і да гэтага катэджа шмат у каго былі прэтэнзіі. Журналісты пісалі, што прыватызаваў яго чыноўнік за капейкі, і той матэрыял стаў нагодай для судовых разбіральніцтваў. У той жа час сярод наменклатуры Дмітрый Арцыменя карыстаўся вялікім аўтарытэтам. У 1990-м ён стаў дэпутатам Верхоўнага Савета, які праз год абвясціў незалежнасць БССР. У парламенце гродзенскі губернатар уваходзіў у вялікую дэпутацкую групу пад назвай «Беларусь», якая аб'ядноўвала прыхільнікаў савецкага ладу, падтрымлівала прэм'ер-міністра Вячаслава Кебіча і супрацьстаяла спікеру Станіславу Шушкевічу. Іншыя члены праўрадавага аб'яднання за ўзрост і аўтарытэт называлі Арцыменю бацькам. У 1993 годзе супрацьстаянне Кебіча і Шушкевіча дасягнула сваёй кульмінацыі. Яго прычынай стала пытанне аб далучэнні Беларусі да вайсковых блокаў. Спікер Верхоўнага Савета Шушкевіч, які быў фармальным кіраўніком Беларусі, быў за тое, каб наша краіна заставалася нейтральнай. Старшыня ўрада Кебіч, які кантраляваў парламенцкую большасць, выступаў за цеснае супрацоўніцтва з Расіяй у сферы абароны і далучэнне да арганізацыі дамовы аб калектыўнай бяспецы. З часам адстаўка Станіслава Шушкевіча стала выглядаць немінучай, і розныя палітычныя групоўкі пачалі рыхтаваць сваіх кандыдатаў на галоўнае крэсла краіны. Аляксандр Фядута пісаў, што летам 93-го года ва ўрадавай рэзідэнцыі ў Заслаўі сабраліся ўсе старшыні беларускіх абласцей. На месца спікера Верхоўнага Савета ім патрэбны быў свой чалавек, і Дмітрый Арцыменя для гэтага падыходзіў лепш за ўсіх. На Гродзеншчыне паспелі сазрэць новыя кадры, а перад пенсіяй 60-гадовы бацька быў не супраць таго, каб паспрабаваць стаць гаспадаром не толькі ў сваім рэгіёне, але і ва ўсёй краіне. Аднак першае галасаванне за адхіленне Станіслава Шушкевіча абярнулася няўдачай, бо не хапіла 8 галасоў. Як пісаў у сваёй кнізе дэпутат ад БНФ Сергей Навумчык, у некаторых народных абраннікаў здарыўся фальш-старт. Яны зарана пачалі святкаваць адстаўку Шушкевіча і проста не дайшлі да авальнай залы. Да ўсяго іншага, на баку спікера нечакана выступіла апазіцыя БНФ. Там вырашылі абараніць Шушкевіча, бо ён усё ж выступаў на нацыянальных пазіцыях. Тым не менш, ад адстаўкі яго гэта так і не абараніла. Яна ўсё ж здарылася ў студзені 1994 года. Але на той момант патэнцыйны супернік Шушкевіча Арцыменя ўжо быў забіты. Часам, калі згадваюць пра ліхія 90-е, можна пачуць, што ў параўнанні ад Расіі ў Беларусі ўсё было адносна спакойна, але гэта толькі часткова праўдзівае сцвярджэнне. У нашай краіне існавалі і злачынныя групоўкі, і рэкет, і фінансавыя піраміды, а затым пачаліся і гучныя замоўныя забойствы. 11 мая 1993 года проста ў цэнтры Мінска застрэлілі старшыню праўлення Белбізнесбанка і былога кіраўніка Заслаўя Аляксандра Леснічука. Ён выходзіў з офіса на цяперашнім праспекце Пераможцаў і быў забіты куляй снайпера, а праз 4 месяцы 20 верасня ахвярай кіллера стаў губернатар Гродзеншчыны Дмітрый Арцыменя. Пасля забойства настолькі высокага чыноўніка адразу ж была заведзеная крымінальная справа па надзвычайным артыкуле «Тэрарызм». Аднак, нягледзячы на ўсе высілкі міліцыі ды КДБ, злачынства па гарачых слядах раскрыць не ўдалося. Але ў сейфе забітага знайшлі вялікую суму грошай, якія той захоўваў у далярах, нямецкіх марках, а таксама ў расійскіх ды беларускіх рублях.
Станіслаў Шушкевіч ацаніў яе ў 30 гадавых зарплат старшыні Вярхоўнага Савета, то бок каля 30 тысяч даляраў. Шалёныя грошы па тых мерках. З улікам знойдзенага ў Арцымені багацця адразу ж папаўзлі чуткі, што ён стаў ахвярай перадзелу бізнесу. Згадаліся нават дзве гучныя гісторыі, якія адбыліся незадоўга да замаху. Летом 1993 года на чыгуначнай станцыі ў Гродзенскай вобласці спынілі састаў з жоўтым фосфарам. 20 цыстэрн агульным коштам каля 1 мільёна даляраў накіроўваліся ў Польшчу, але былі канфіскаваныя беларускімі афіцыйнымі органамі. Па адных звестках каштоўную сыравіну мясцовыя ўлады распарадзіліся аддаць адной гродзенскай фірме для перапродажу ў Швейцарыю. І пад гэтую аперацыю камерсантам нават нібыта выдалі ліцэнзію на экспарт узамен на абяцанне прывезці соевыя дабаўкі. Але, як сцвярджаў былы прэс-сакратар Вярхоўнага суда Славамір Антановіч, за вывазам фосфару з Беларусі стаялі людзі, звязаныя з прэм'ерам Кібічам, і з імі Дмітрый Арцыменя нібыта не стаў бы канфліктаваць. Той жа Антановіч прыгадаў і яшчэ адну гісторыю. У чэрвені 93-га у пункце пропуску Катлоўка затрымалі 4 фуры з нікелем, якія ехалі праз Беларусь з Санкт-Петербурга ў Калінінград. У мытнікаў з'явіліся пытанні да дакументаў. Фірм, указаных у накладных, па іх звестках не існавала. Было відавочна, што гэта кантрабанда, таму суд у Астраўцы пастанавіў канфіскаваць груз коштам 700 тысяч даляраў. Як пісала газета «Народная воля», канчатковым атрымальнікам металу павінна была стаць кампанія, дзе працаваў адзін з сыноў кіраўніка Гродзенскай вобласці. Аднак уладальнікі пачалі аспрэчваць рашэнне ў вышэстаячых інстанцыях і нават спрабавалі прабіцца на прыём асабіста да губернатара Арцымені, але ж плёну гэтага не дало. Кажуць, што чыноўніку і рэспубліканскаму кіраўніцтву асабіста званіў знакаміты мэр Петербурга Анатоль Сабчак. Дарэчы, менавіта ў той час яго намеснікам працаваў малады выхадзец з КДБ Уладзімір Пуцін, але размовы ў Сабчака з беларускім калегам не атрымалася. У выніку справа дайшла да Вярхоўнага суда, які адправіў яе назад у Астравец, дзе з другой спробы пастанавілі вярнуць груз расіянам, але піцерскім камерсантам груз аддалі далёка не адразу, ды і за час, пакуль груз быў затрыманы, частка яго некуды знікла. Журналісты згадывалі і іншыя загадкавыя падзеі, якія папярэднічалі забойству губернатара Гродзеншчыны. Як сцвярджалася, за некалькі месяцаў да трагедыі 60-гадовы чыноўнік развёўся са сваёй жонкай Галінай, з якой пражыў усё жыццё. Сама жанчына незадоўга да таго стала дырэктаркай першай прыватнай ювелірнай крамы ў Гродні, а адзін з іх сыноў аказаўся сярод заснавальнікаў адной з камерцыйных фірм. Выглядала, што так чыноўнік страхаваўся на выпадак абвінавачанняў на свой адрас, бо напярэдадні быў прыняты закон, які забараняў сваякам дзяржаўных асоб займацца прыватным бізнесам. У той жа час Галіна Арцыменя усе звесткі пра развод з мужам катэгарычна абвяргала. Таксама цікава, што за некалькі дзён да гібелі на лецішча да Арцымені прыязджаў начальнік абласнога КДБ. Як расказваў журналістам малодшы сын губернатара, той быў раз'юшаны, хадзіў кругамі па пакоі і ў нейкі момант гучна сказаў: «Ну гэта ў іх не атрымаецца». Аднак сваякі вырашылі не высвятляць, што здарылася. Версій было шмат, і кожную следчыя імкнуліся адпрацаваць. Нават разглядаўся варыянт, што Дмітрыя Арцыменю забілі праз палітыку, таму на допыты выклікалі дзеячоў апазіцыі. Таксама у піцерскім СІЗА апынуўся адзін з расіянаў, чый нікель быў затрыманы ў Беларусі, але праз тыдзень яго адпусцілі. Справа ў тым, што паміж дзвюма цяпер саюзнымі дзяржавамі ў пачатку 90-х не існавала пагадненняў аб экстрадыцыі злачынцаў. Нашмат больш за кратамі правёў адзін з беларускіх крымінальных аўтарытэтаў. Ён прасядзеў у СІЗА 1,5 года, і ўвесь гэты час аператыўнікі беспаспяхова спрабавалі выбіць з яго прызнанне ў забойстве Арцымені, але ў выніку яно так і засталося нераскрытым. Найбольш імаверны сцэнарый з намёкам на сапраўдных вінаватых апісаў расійскі журналіст Андрэй Канстантінаў у сваёй кнізе «Карумпіраваны Петербург. Крымінальныя очеркі». На пачатку 90-х існавала схема так званага калінінградскага транзіту, якую арганізавалі два былыя маракі. З Петербургу яны адпраўлялі фуры з каляровымі металамі. Па дакументах яны ехалі ў Калінінград праз Беларусь і Літву, але да канчатковага пункту нічога не даходзіла, і ўсё знікала ў балтыйскай краіне. Зразумела, што бясконца такая схема кантрабанды не магла заставацца незаўважанай, і ўсё скончылася затрыманнем адной з аўтакалон з нікелем у Гродзенскай вобласці.
Адзін з кантрабандыстаў не стаў мірыцца з сітуацыяй. Ён наняў адвакатаў і пайшоў у суд. Усё нібыта ішло да таго, што свой груз марак атрымае назад, але супраць катэгарычна выступаў губернатар Арцеменя, які хацеў забраць метал у расіянаў. Гэтым, як сцвярджае Канстанцінаў, беларускі чыноўнік і падпісаў сабе смяротны вырак. Хаця беларускі суд у выніку загадаў вярнуць усё затрыманае гаспадарам, але замова на Дмітрыя Арцеменю была ўжо зробленая. Адмяніць яе кантрабандысты проста не паспелі. І пасля гібелі чыноўніка больш яны на тэрыторыі Беларусі не паказваліся. Станіслаў Шушкевіч быў упэўнены, што следчыя дакладна знайшлі забойцу. Проста яго аказалася немагчымым выцягнуць з Расіі, нягледзячы нават на просьбы да тагачаснага кіраўніцтва гэтай краіны. Праз лічаныя месяцы пасля забойства губернатара Гродзенскай вобласці малады дэпутат Вярхоўнага Савета Александр Лукашенка выступіў са сваім вядомым антыкарупцыйным дакладам. У ім ён, сярод іншага, назваў беларускі ўрад 60-гадовым хламам, а таксама выкрыў так званы клан Арцемені. Загінулага губернатара Лукашенка абвінаваціў у карупцыі, а яго сям'ю ў тым, што яны незаконна вывозілі з Беларусі каштоўнасці і вялі бізнес за мяжой. Аднак, як сцвярджаў Александр Фядута, пазней, калі Лукашенка прыехаў у Гродна з агітацыяй перад першымі для сябе прэзідэнцкімі выбарамі, ён пацікавіўся, ці ёсць у зале Галіна Арцеменя. Нікога са сваякоў губернатара не было. Тым не менш, кандыдат папрасіў прабачэння за свае словы, і такога з ім больш не паўтаралася ніколі ў яго доўгім палітычным жыцці. Аднак больш чым праз 20 гадоў, у лістападзе 2014 года Лукашенка раптам згадаў пра рэзананснае забойства ў цэнтры Гродна. Здарылася гэта на сустрэчы з тагачасным старшынёй КДБ Валерыем Вакульчыкам. Я хотел бы, чтобы вы мне доложили позицию на основании местных материалов, какова там ситуация в Гродненской области. Меня она не просто настораживает, а я помню, что было раньше. Там ведь единственный случай был в стране, когда губернатора застрелили. И ясно, какие это были проявления. Да и знаем, что устремления на Гродненскую область у отдельных государств слишком чрезмерные. З чым быў звязаны той нечаканы спіч і прычым тут палітычныя апетыты краін-суседак, засталося без адказу. За 3 дзясяткі гадоў менавіта за Александрам Лукашэнкам замацавалася мянушка бацька. Ён сам даўно ператварыўся ў той самы 60-гадовы хлам і ўжо нават 70-гадовы, але атрымалася ў яго нашмат больш за нялюбага яму губернатара Арцеменю, бо Лукашенка ў выніку ўсё ж падпарадкаваў сабе цэлую краіну. Памяццю ж пра шматгадовага кіраўніка Гродзеншчыны засталася толькі вуліца ў яго роднай вёсцы. У абласным цэнтры ў гонар Дмітрыя Арцемені так і не з'явілася нічога.